Батэ Шахцёр, крыўдная адтэрміноўка. Футбольны клуб Мінск, Белшына, будзённасць, параз. Днепрславе, надзея памірае апошняй. Вітаем вас, шаноўнае спадарства. Гадзіна Х, калі яшчэ не наступіла, то падабралася да нашага чэмпіянату вельмі блізка. У нядзелю мог вызначыцца цэлы лёс адразу некалькіх каманд. Ці прымерылі барысаўчане медалі з залатым адлівам і ці развіталася з вышэйшым дывізіёнам Мазырская Славія? На гэтыя і другія пытанні вы атрымаеце адказ з нашага традыцыйнага відэагляда. Усё шампанскае скуплена, святочныя сталы накрытыя. Барысаўскія заўзятары да плануемай урачыстасці рыхтаваліся загадзя. Гаспадары траўніка цалкам чакана меркавалі учыніць гарнякам разгром, на высокай ноце развітацца са стадыёнам і датэрмінова прымерыць золата чэмпіянату. Але пачатак гульні здарыўся для іх падобна катастрофе. На 7-й хвіліне Дзмітрый Бага падштурхнуў Таіна Адама Сора, а Дмітрый Асіпенка пагрузіў перапоўненыя трыбуны ў зацішша. Такое развіццё падзей для Батэ не магло прысніцца нават у самым страшным сне. Яшчэ ў першым тайме Сергей Крывец пастараўся пераканаць прыхільнікаў жоўта-сініх, што выніковая вылазка гасцей была не больш чым непрыемнае непаразуменне. Паўабаронца запнуў зніжку Александра Глеба. У сярэдзіне другой паловы дзесятка барысаўчан ужо ўпэўнена павяла сваю каманду да юбілейнага чэмпіёнства. Яго гол, здавалася, канчаткова расклеіў паніклых гарнякоў. Але не кажы гоп, пакуль не пераскочыш. За 10 хвілін да канца сустрэчы рэдкая контратака гасцей зноў ператварылася ў крушэнне надзей на свята. Кур'ёзны і незразумелы гол Дмітрия Асіпенка атрымаўся нібы здзек над Батэ. 2-2 ў гэтым сезоне ў барысаўчан не ўсё атрымліваецца здзейсніць па раней нарыхтаванаму графіку. Вымушаная трэнерская стаўка не лепшым чынам адбіваецца на выніках гараджан. 2 гасцявых пройгрышу няўзнак наблізілі мінчан да небяспечнай зоны стыкавых матчаў, і перамога ў гэтай гульні амбіцыйнаму сталічнаму клубу была вельмі неабходная. На 23-й хвіліне абаронца гаспадароў Роман Бегуноў сваім ударным падключэннем у атаку абнадзеіў і свайго настаўніка, і сціплае войска шаноўцаў каманды. Праўда, тым самым незнарок сур'ёзна разахвоціў славалюбівых гасцей. На адзіночны стрэл Мінска Белшына адказала знішчальнай кулямётнай чаргой. Дзянісу Дзячко на працягу 15 хвілін тройчы прыйшлося даставаць мяч сеткай. І першым гэткую непрыемную працэдуру яго вымусіў прарабіць Вадзім Дзімідовіч. Удар сярэдняй дыстанцыі апынуўся для брамніка недасягальным. Недасягальным аказалася для Дзяніса і замыканне галавой Арцёма Бобуха. Гол атрымаўся ў стылі Геасаме. Правільна разлічыць траекторыю палёту крыху пазней удалося і Максіму Патарнікі. У гэтай хвіліны Белшына куражылася над Мінскам натхнёна і бязлітасна. Насуперак усяму, пасля антракту Роман Бегуноў яшчэ раз паспрабаваў даказаць, што адзін у полі ўсё ж воін. Ён слушна спрацаваў на дабіванні і скараціў лік да мінімальнага. Але нават такім самаданым абаронцам, як Роман, дазволена шмат, але не ўсё. 2-3 гараджане церпяць трэцюю поху запар. Чаканне вылету ў першую лігу горшае за сам вылет. Спакой і пакорлівасць, калі не ахуталі Мазырскую Славію, то падабраліся да каманды ў шчыльную. Такая сумная і журботная карціна вымалёўвалася перад прыездам дружыны Юрыя Малеева ў Магілёў. Аднак менавіта не самы лепшы настрой дазволіў гуляць Славіі упэўнена і нязмушана. І ўдача гасцям усміхнулася на 56-й хвіліне. Сергей Ірха спрытна знайшоў пралом у стенцы пры выкананні стандарту, а Барыс Панкратаў застыў у здзіўленні. Удар паўабаронцы выйшаў нечаканым і спантанным. Да гонару Славіі яны не зачыніліся падобна ракушцы ў абароне і яшчэ раз маглі святкаваць поспех. Пасля парашута Сергея Халецкага мяч сустрэўся са штангай. 0-1 пакуль захоўваецца хоць маленькая надзея, Славія будзе за яе біцца да апошняга. Ну а цяпер да экранаў манітораў запрашаюцца ўсе аматары прыгожага. Рэдка калі атрымліваецца, што ў адным матчы забіваюцца неймаверна прыгожыя галы. Сустрэча мінскага Дынама і Нёмана таму выключэнне. Герой мінулага тыдня Стефан Асаме і ў гэтым туры здолеў прынесці сваёй камандзе перамогу. Праўда, святкаванне гола атрымалася з ноткай суму. Фантастычнае ўзяцце брамы ён прысвяціў свайму памерламу сябру. Ігору Стасевічу ў гэтым годзе моцна даставалася ад заўзятараў. Яму прыпісвалі анамальныя абяцанні, балюша крытыкавалі за паказаныя жэсты і асуджалі за пасродкавую гульню. Паўабаронца Мінчукоў у няпростай сітуацыі не зламаўся і працягвае радаваць прыхільнікаў Дынама то якаснымі перадачамі, то занадта прыгожымі галамі.
Не зрабі свой выбар на карысць Нёмана і Ягору Зубовічу сёння быў бы прыгатаваны лёс барацьбы за выжыванне з новапольскім нафтанам. Нападнік абраў перамены і цяпер дапамагае гродзенскаму клубу узлезці на п'едэстал. Яго гол у браму Александра Гутара стаў сапраўдным упрыгожваннем усяго паядынку. У футболе вельмі часта прыгажосць і майстэрства суседнічаюць з горыччу і кур'ёзамі. Наступная падборка якраз і прысвячаецца галоўным расчараванням 29-го тура. Мінскае «Дынамо» было і застаецца самым суперэчлівым клубам нашага чэмпіянату. Здаецца, зусім блізка перад мінчанамі замаяшыў водар срэбра, як тут жа беласіні прымудрыліся спатыкнуцца. Выснова засечкі варта аднаго, значыцца другога месца «Дынамо» пакуль не заслужыла. Молода, зелена. Мікалай Сігневіч у няпросты для брэсцкіх дынамаўцаў час быў проста абавязаны трапляць у пустую браму. Аднак замест дакладнага удару ён нязграбна мяч кіксануў і тым самым уляпаўся ў канфуз. Ні тура без узрушэнняў. На жаль, гэты крыўдны слоган як нельга лепш кладзецца пад незайздроснае становішча спраў футбольнага клуба Мінск. Пасля заходу Вадзіма Скрыпчанка Андрэй Скарабагацька пакуль бяссільна наладзіць сваёй каманды зладжаны ансамбль. Жахлівыя вынікі балюча б'юць каманду па самалюбстве і зусім не спрыяюць запаўненню трыбун. Карнавала не будзе, скажы дадзеныя прароцкія словы перад матчам у Барысавы і цябе б прынялі б за вар'ята. Можа перагарэлі, можа недаацанілі. Аднак жоўта-сінія прымудрыліся паднесці запоўненым трыбунам замест чаканага свята тулю ў кішэні. Прыгатаваныя шампанскае, салют і фуршэт адкладаюцца як мінімум да наступнага тура. Пагадзіцца або спрэчыць наш выбар вы можаце адразу пад відэаглядам на сайце sport.tut.by. Перад вашымі вачыма поўны расклад 29-го тура. Другі гульнявы дзень быў поўны сюрпрызаў і не падарыў чэмпіянату цалкам чаканай развязкі. Магчыма, яна наступіць у туры пад нумарам 30. Мы ж з вамі на гэтым развітваемся. Пры магчымасці завітайце на стадыён альбо падтрымайце сваю любімую каманду праз інтэрнэт-трансляцыі на сайце www.sport.by/football. Усяго вам добрага, да пабачэння!